пайшла пагалоска: Геннадию Цитовичу 100 год. Чакайце, як это 100 год? Мы ж, здаецца, не так даўно сядзелі з ім за адным сталом, размаўлялі, спрачаліся, нейкія планы там накідвалі. Як 100 год? Дык 100 год яму было у 2010 годзе. А які ў нас сёння год на свеце белым? Солнце яснае ўзышло, у сінім небе зіхаціць, людзям радасць прынясло, на зямлі так добра жыць. І вось гэтыя радочкі нехітрыя, складзеныя Геннадіем Івановичем, мне здаецца, былі яго светаўспрыяццем, светапоглядам, і гэта ён у сваёй творчасці нёс людзям. Добрый вечер вам, дорогим сябрам, наша широе витание мы принесли вам. С новой песнею мы пришли до вас, слово широе послушать радили от вас. Как утру свежить людям и с тобой, как светила наша солнце на густой землей. Нарадзіўся ён 7 жніўня 1910 года ў вёсцы Новы Пагост Міёрскага раёна у сям'і, якая была ўся пявучая. Бацька яго, Іван Цитович, быў такім вясковым інтэлігентам, філосафам, філолагам, дарэчы, стаў святарам. А святарства мае на ўвазе, што чалавек валодае і нейкімі навыкамі рэгенства, дырыжырвання хорам. І Геннадзь ад бацькі таксама гэта ўсё ўспрыняў. Куды маглі направіць сына святара? Канешне, у Вільню, у духоўную семінарыю. І он туды паступіў. Але праз некаторы час Геннадзь зразумеў, што сцяжынка святарства – гэта не яго сцяжынка. І ён паступіў у Віленскі універсітэт на матэматычны факультэт. На матэматычным факультэце ён далучыўся да хора, якім кіраваў таксама аматар народнай песні Рыгор Шырма. І Шырма быў і рэгентам царкоўнага хора і кіраваў капэллай у універсітэце імя Стефана Баторыя, дзе вучыўся якраз Геннадзій Іванович Цитович. На сваім матэматычным факультэце Цитович, канешне ж, арганізаваў мужчынскі вакальны квартэт «Баян». І адначасова ён спяваў і кіраваў гэтым квартэтам і ўплятаў свой сакавіты бас-барытон у хор Рыгора Шырмы. Але і на матэматычным факультэце Цитовичу стала, ну, скажем так, нецікава. І ў 1934 годзе ён паступіў урэшце у Віленскую кансерваторыю. Пры паступленні ў кансерваторыю ўжо быў падмурак. Ён спяваў у хоры Шырмы, ён ведаў ад Шырмы народныя песні, ён іграў на барытоне у духавым аркестры, капэла тады гэта называлася. Ён валодаў навыкамі нейкага дырыжырвання. І, канешне, падмуркам сталі народныя песні, якія ён уласна сам збіраў. У час навучання ў кансерваторыі ён напісаў вялікі артыкул «Беларускія валачобныя песні». Гэта можна лічыць яго першай навуковай працай. Шораху было шмат, асабліва калі гэта было надрукавана ў кракаўскім, як ён называўся там, кур'ер літаратурна-навуковы. Выходзіў у Кракаве, і там Цитович надрукаваў гэты свой артыкул. Як ён расказваў
палякі, польскае грамадства неяк так узрушылася, ставілася да гэтага адмоўна, што гэта беларусы у польскім часопісу нешта там друкуюць, але беларусы узрадаваліся, беларуская дыяспора узрадавалася. Ага, значыцца, нешта дбае пра беларускую народную песню, нехта збірае іх, і вось, бачыце, прапаганда беларускай народнай песні ідзе. Гэта быў прыкладна 35-й, здаецца, год. Ён мне расказваў, што калі нейкая рака цячэ па Беларусі, а іх у нас шмат, то у вытокаў ракі, і там, дзе яна некуды упадае, аднолькавыя песні гучаць. Чаму? І ён здагадаўся, што гэта плытагоны, прапагандысты народнай песні. Яны вязуць гэтую песню на плытах, спыняюцца на ноч, на начоўку, спяваюць. І вяскоўцы з гэтых прырэчных вёсак таксама падхопліваюць гэтую песню. Ой, рано, ой, рано. Дома ў яго быў асобны пакой, кабінет, які быў, прабачце мяне, напоўнены цыгарэтным дымам. Калі мы здымалі там яго, дык трэба было ці прасіць яго хвілін хаця 10-15 не паліць, ці проста бралі і нешта так разганялі дым, каб хаця бы твар Цытовіча быў відны. А ён усё сядзеў з гэтай цыгарэткай, над чым я сядзеў, а там у яго былі такія доўгія шыльдачкі, спрэс запоўненыя карткамі. На кожнай картцы была занатавана народная песня, абавязкова з тлумачэннем, калі, у якім годзе, у якім месяцы была гэтая песня запісана, ад каго, хто яе спяваў, прозвішча, хто падпяваў, імя і прозвішча, якая вёска, якога раёна. І на падставе гэтых картак і быў зняты вось гэты мой фільм «3000 песень». Гэтая картатэка стала падставай і для сцэнарыя, і для будучага фільма. Вот я еду, что мне нужно собрать на Полесье кое-что. Вот, и еще к староверам нужно поехать. Потому что вот эту поездку, что мы теперь ездили, мне не удалось у староверов записать. Не собрались там, но я места знаю, куда поехать. Ветковский куст. Записывал ён песни по подделах. Значит, у одной шуфляции были, скажем так, волочебные песни. У другой шуфляции были песни обрадовые, там, зажинки, дожинки, гуканье весны, хаўтурные песни, напахаванне песни, песни рэлігійнага характару. Ён, канешне, іх спяваць сваім хорам не мог, але ён іх запісваў, вандруючы па ўсёй Беларусі, на лодках, на плытах, на ровары, на возе, а ў большасці пешачкі ён і збіраў народныя песні, каб у гэтай картатэцы поўніліся радочкі гэтых картак. – 1939 год, 17 верасня, Чырвоная армія пачала свой вызваленчы паход на захад, вызваляючы, далучаючы да ўсходняй Беларусі заходнюю Беларусь. Тэрыторыя Беларусі амаль удвая павялічылася. І сталі новыя вобласці, якіх цяпер ўжо няма: Маладзечанская, Вілейская, Баранавіцкая, Беластокская,
І ўсюды былі клубы, дамы культуры, новой ужо савецкай культуры. На новую зямлю прыйшлі новыя кнігі, новая мова. Замест польскай, якую так насаджалі, прыйшлі песні беларускія і рускія. Цытовіч стаў рэдактарам музычнага вяшчання на баранавіцкім радыё. І раптам ён пачуў па радыё рускі хор імя Пятніцкага, якім кіравалі Захараў і Казьмін. І кажа, пачуў песні там, «И кто его знает, чего он моргает», что там, «Прокати меня, Леша, на тракторе». Вдоль деревни от избы до избы зашагали торопливые столбы. Эх, загудели, заиграли провода. Мы такого не видали никогда. Я думал, кажа он, что это народные песни русские. Оказывается, потом сказали, что это автор музыки Владимир Захаров, один з кіраўнікаў хора, а тэксты Михаила Ісаковскага. І тады Цытовіч зразумеў, што можна рабіць, ствараць аўтарскія песні, але быццам бы паднародныя. І шмат-шмат песень потым ён сам пісаў, складаў, і яны ішлі як народныя. Хто ж будзе спрачацца з такім аўтарытэтам, як Цытовіч? І вось аднойчы на баранавіцкае радыё да рэдактара Геннадзя Цытовіча, а то ж яму там 30 год недзе было, прыйшлі дзве такія сціплыя саромлівыя дзяўчыны. Это Вольга, назваліся Вольга і Вера Фетчыкі, і кажуць, таварыш рэдактар, паслухайце наш спеў. Ну, Цытовіч, конечно ж, чалавек цікаўны, сказаў, ну, давайте, дзяўчаты, запявайце. І гэтыя дзяўчыны запелі, на два галасы запелі. Цытовіч, пэўна, зрабіў стойку. А скуль вы, дзяўчаты? А з вёскі вялікае Падлессе. Дзе такая? Ну, во па-за Ляхавічамі там недзе вёска такая ёсць. Так. А хто у вас у вёскі яшчэ спявае? Дзядзька, кажуць яны. Дык і ў нас уся вёска так спявае. Канешне, Цытовіча не трэба было доўга ўгаворваць, неўзабаве ён прыехаў у вёску Вялікае Падлессе. Людзі падаставалі з куфэркаў, жанчыны наміткі, гарсеткі, расшытыя гарусам, бусы, то, што цяпер называецца нейкая біжутэрыя там вясковая, андаракі, спадніцы, усё расшытае, усё з куфараў бабуліна, усё ці матчына гэта падаставалі. Мужыкі выйшлі ў вышытых расшытых кашулях, з пасамі сплеценымі амаль што як слуцкія паясы. Усе прыгожыя, хто з бародкай, хто з вусамі, хто проста. І пачалі спяваць. Спявалі яму амаль да ўсходу. Усё ноч спявалі і плясалі. І Цытовіч пераканаўся, што вось ён, гэты вузел беларускай народнай песні, вось ён, вось тая студня, вось тая крыніца, з якой можна чэрпаць і чэрпаць, сёрбаць і сёрбаць і ваду, і народныя песні.
мне ровная, люли, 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 зверочка мне ровная. І ён назаўсёды пасябраваў, зжыўся з гэтай вёскай Вялікае Падлессе. Дачка Святлана, прыгажуня, балярына нашага вялікага тэатра, расказвае, што пароль у іх доме, у Цытовічаў, быў адзін: я з Вялікага Падлесся, я ў Ахоце. Яна кажа, у нас это было як інтэрнат быў, як гасцініца была. Яны прыязджалі, атабарваліся ў нас, там разгортвалі сваё нейкае сала, там цыбулю ці што, і жылі ў нас, колькі каму было патрэбна, бо як жа, гэта ж быў чалавек з Вялікага Падлесся. Цытовіч стаў, ну, такім, скажам, негласным кіраўніком гэтага хора. Ён ужо апрацоўваў гэтыя песні, рабіў больш складанымі галасы, галасавядзенне, і яны, узгадваюць гэтыя жанчыны яшчэ і сёння, кажа, мы тут торбачка з ежай, тут запакаваныя нашыя строі народныя, і мы у завіруху, у дождж, у слату ішлі за 20 кіламетраў з вёскі ў вёску, каб толькі паспяваць, каб толькі данесці да людзей свае гэтыя песні. Янка стоит на горы, а я стою у долины. Янка сеет кавуны, а я журавины. Журавины не взошли, кавуны потопли. Ко мне хлопцы не пришли, кам'яны потопли. Я на речці куски мила, ды на клопа весела. 10 всяго любила, одного потешила. Чего, Янка, ты голосишь, я тебе потешу. Ты пошивши зребну торбу на шию повешу. Светить ясно дни позорка, а снежки домой векалка. Помеж речки гребелька, где ждевался ветерка. Помнишь лесу пригорок, где ждевался пригорок. Отчурались не тут, мусить мяне забудуть. 12 абласцей ва ўз'яднанай Беларусі, ідзе конкурс народнай творчасці, народных спеваў, народных хораў, і, канешне же, хор Вялікае Падлессе пад кіраўніцтвам выпускніка Віленскай кансерваторыі Геннадзя Цытовіча займае першае месца. На 18-м з'ездзе партыі кіраўнікі Беларусі заявілі дату і сваё жаданне правесці ў Маскве дэкаду беларускага мастацтва. Загадзя да гэтага высветлілася проста жудасная сітуацыя. Нехта ўзгадаў, што пасля грузінскай дэкады галоўны глядач, хто быў у СССР галоўны глядач? Таварыш Сталін. І быццам бы ён звярнуўся да сваіх землякоў грузін і на грузінскай мове сказаў: 3 раза пели Сулико в угоду мне, много было мужских танцев на носочках. А где дружба народов? Где интернационализм? Где современность? О, чаго не было у беларускім мастацтве. Оперы, якія былі, балеты, усё было на гістарычную ці на нейкую фальклорную тэмы. І тады нехта ўзгадаў: слухайце, а вось выступалі на аглядзе народнай творчасці нейкі хор з Вялікага Падлесся. Запрасілі, канешне, яны прайшлі, канешне, прайшлі, але тут узнікла дзве такія, скажем так, досыць слізкія сітуацыі. Ну, першая, это была забава для органаў. Трэба ж анкеты запаўняць, каб ехаць у Москву. Есть ли родственники за границей? Братцы мои, граница проходила по улице буквально. Тут дома Западной Белоруссии, Советской Беларуси, по другі бок вуліцы дамы панскай Польшы, родзічы ўсе. Але паўстала галоўнае пытанне: што спяваць? Што спяваць?
Ну, народные песни добра, одна, другая. Рэлігійныя песні адпадаюць. Дзе сучаснасць? Пра што спяваць? Што весці на дэкаду? І вось тут Геннадий Иванович узгадаў Владимира Захарова і Михаила Исаковскага. І напісаў на такой, на жудаснай проста трасянцы, але каб зразумелі ў Москве, напісаў песню. Нам прислала Москва подкрепление, усім фронтом пайшлі ў наступление. Приехали ў Москву. Сціплыя, усе ў хустачках павязаных тут под бородой, у этих у плюшаўках сваіх, там. Тут клуначки з ежай, цибуля, сальца, окрайшек хлеба, ну, може, бутелечка там. Тут строй свой, на палачцы, на вяровачцы. І адразу на вакзале, ізноў заслона. Так, хор такі, да, у праграме ёсць. Хор Вялікага Палесся, Беларусь. Так. Да, Беларусь, так. З якога вы прафсаюза? Цытовіч кажа, якога прафсаюза? Дарагі мой, якія пры паляках маглі быць прафсаюзы? У нас ніякага прафсаюза няма. Не, а у нас на дэкаду то ідуць толькі прафсаюзныя калектывы. Неяк Цытовіч прабіўся на вакзале да тэлефона, тэлефануе Александру Васильевичу Свешнікову. Это быў у СССР рэктар кансерваторыі, кіраўнік хора дзяржаўнага, капэлы харавой. І ўрэшце найвялікшы ў СССР аўтарытэт харавога спева і ўвогуле народнай творчасці. Он кажа: Александр Васильевич, нас не пропускают, потому что у нас нет профсоюза. Свешников говорит: ну так а что я могу сделать? Цытович молится: Александр Васильевич, может, по анкете мы не проходим, но по спевам, по творчести мы пройдем. Свешников говорит: я, к сожалению, ничем помочь вам не могу, это же забота чекистов, и положил трубку. Тут подыходит до их директор хора Анатоль Бальцевич і каже: Геннадій, у чим справа? Да, каже, не пропускають, скаже, з якого ми профсоюзу. Да, усё. И он подходит: я директор хора Великое Подлесье, в чем дело? С какого вы профсоюза? Бальцевич: мы с профсоюза леса и сплава. А, ну все, с леса и сплава, пожалуйста, проходите. Цытович глядит на Бальцевича, каже: ну ты, Анатолий, даешь. Справа у тым, что вёска Великое Подлесье, а такая роўняць, нідзе паблізу няма леса і няма ракі. Вось у чым быў гумар. Профсоюз леса і сплава. З 5 по 14 чэрвеня хор быў, ну, на расхоп, скажем так. Яны выступали на фабриках, на заводах, у клубах, у калгасах, ездили. І ўрэшце заключны канцэрт 15 чэрвеня на сцэне Великого театра СССР в Москве. Выделили им такую репетиционную залу с люстрами, с этими брусами, где балет, там эти классы робятся, разминаются. Повесили на это, парэнчы повесили свои, это, как отвеселись свои строи. Ну, все, конечно, на их поглядывают, это пришли вяскоўцы, там, дзяўчаты пачалі вугольчиком бровы маляваць, бурачками захопленными, разрезанными, терці шчоки, нейкими оловочками там красить губы. И ўрэшце подышлі до сцены. Подышла их чарга выступать. И вось яны стаяць у кулісе, бачаць, что там, значит, Сталин. Усе... И тут Цытович, які психолог вялікі, раптам жаночым голосом заспяваў: дорогий Геннадий Иванович, приходи до нас ты на ночь. А кто это девушки? Кто это девчатки? Кто это сказал? Ну, яны все зразумели, что это сам Цытович, сам проспевал жаночым голосом и сам сказал, кто это сказал. Усе засмеялись, и он: гармонь, уперед, ап! И пошли туды. Пошли, вышли с песней, нам прислала Москва подкрепление. Пошли кадрылью, зала знямела. В гэтых строях народных вышли все молодые, все прыгожие, заводные, з усмешками от вуха до вуха. И устали, и другий куплет.
Як за зброю ми все дружно взялися, дык буржуі паны разбяжаліся і зноў пайшлі гэтай кадрылей какой-то. Скончылі. Правадыр усіх народаў света у ложы запляскаў у далоні, зала, канешне, уся таксама. Каму пляскалі? Правадыру ці артыстам? Артысты прынялі гэта на свой улік і пайшлі. Цытовіч крычыць: кадрыля, сёмае калена. І яны пайшлі зноў плясаць. Кулісы ім крычаць: усё, хопіць, паклон, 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 все, паклон, уходзьце з гэта. Зала ізноў вібрыруе, зала раве, а это апладзіруе правадыр. Яны пайшлі ў трэці раз. Цытовіч зноў крычыць: канцоўку лысага. Это лысы, там танец быў, там ераплан, які там модныя танцы былі там. І яны 5 разоў прайшліся, і зала просто, як кажуць, літаральна стагнала. Лепшыя нумары кожнай дэкады здымалі на кінастужку. У архіве ў Краснагорску у матэрыялах беларускай дэкады знайшлі 4 нумары джаз-аркестра Эдді Рознера, які паралельна з дэкадай выступаў у летнім тэатры сада Эрмітаж у Маскве. Замест 10 дэкадных дзён гастраляваў месяц, парушыўшы, пакрышыўшы ўсе планы гэтай канцэртнай залы. Знялі ў яго 4 нумары. Знялі дуэт «Рытм лодак» і Арсена Арсенкі з оперы «Міхась Падгорны». І знялі, нумарам нам прыслала Москва падкрэпленне дзяржаўнага народнага хору. Але ў беларускай фільматэцы знайшліся нумары і опернікаў, і джазменаў, а матэрыял Вялікага Падлесся хора недзе згубіўся. Але і Цытовіч, і ўсе вяскоўцы, харысты, усе мне сцвярджалі, што іх здымалі на кінастужку. І тут таксама пачалася дэтэктыўная сітуацыя з пошукам гэтай стужкі. Роўна праз 1 год і 1 тыдзень пасля заканчэння дэкады беларускага мастацтва ў Маскве пачалася Вялікая Айчынная вайна. І першы удары прыняла, конечно, на сябе Беларусь. І вёска Вялікае Падлессе у першыя ж дні вайны, паколькі гэта захад Беларусі, апынулася пад нямецкай акупацыяй. Гарманіста немцы расстралялі, некалькі пявух расстралялі за тое, што спявалі песні пра Сталіна. Мужикоў здатных забралі на працу ў Германіі. Пасля вайны некаторымі заняліся чэкісты НКВД, таму што ўвогуле спявалі пры немцах, а павінны былі. У 1952 годзе найбольш такіх выдатных спевакоў і пявух Цытовіч забраў у Мінск, яны сталі ядром дзяржаўнага народнага хора БССР. А астатнія старэлі і ціха дажывалі у вёсцы, вялікай вёсцы, Вялікае Падлессе, узгадваючы свой трыумф 15 чэрвеня 1940 года, калі яны 5 разоў праскакалі перад Сталіным. Адной з іх была Валянціна Праневіч.
Калі Цытовіч упершыню пачуў яе, ён зразумеў, што яна спявае лепей за салістку хора імя Пятніцкага Пракошыну. Пракошына добра спявала, Михаил Исаковскі прысвеціў ей нават верш «Пой мне, пой, Пракошына, што луга не кошаны», что-то там такое. Ён кажа, моя Праневіч спявала лепей за Пракошыну. Але не цэняць у нас у Беларусі таленты, не цэняць. І вось Валентина Праневіч так ціха дажывае у гэтай вёсцы і кажа мне: дзеці выраслі, з'ехалі ў горад, там ужо ўнукі ў іх нарадзіліся, муж памёр, і я адна хожу па хаце і спяваю тыя песні, якія мы спявалі з Геннадзем Івановичем Цытовічем. Жавороночные прилясите, теплое летье принесите, как соника засветило, как снег белый растопило, как садики раскрятило. Жавороночки, І апошні раз сабраліся яны 16 лютага 1980 года у клубе вёскі Вялікае Падлессе. Сабралася ўся вёска, у праходах ззадзі ўсе стаялі людзі, уже не кажу, што тут толькі першых некалькі месцаў было вольных Цытовічу і Бальцевічу. Выходзіць Цытовіч, зала ўстала, апладысменты, ўсё, ён сядайце, з кім-то ручкаецца, все праходзіць туды, выступае хор, прайшоў канцэрт. І вось цяпер здараецца цуд, машына часу. Роўна праз 40 год, калі здымкі былі ў чэрвені 40-го, у лютым 80-го, праз вайну, праз нягоды усялякія, мы показываем стужку. Это ролик, маленечкі ролик, песня нам прислала «Москва подкрепление». Гэтую стужку наша рэдактор Галя Злабенко выпадкова знайшла у Краснагорску у матэрыялах чамусьці нейкай іншай дэкады, здаецца, таджыкскай, што ли. Як ён там апынуўся? У зале цішыня. Вось сябе бы, хто сталейшыя, хацелі б сябе пабачыць праз 40 год, ці бацькоў сваіх маладых на экране. Людзі сядзяць, глядзяць, перашэптваюцца: ой, гэта ж моя маці, ой, а гэтага расстралялі, а гэта хто? Хто гэта? Гэта хто? Ой, а гэта ж пэўна я. Пум! Святло ў зале, цішыня, мёртвая зала сядзіць. Владимир Александрович, а можна яшчэ раз пракруціць? Можна. Тут ужо больш голасна рэагіравалі, ужо пазнавалі суседзяў, родзічаў, самі сябе, смяяцца пачыналі. Ой, глядзі, ой, а гэта ж было, гэта ж я ў бабкі ўзяла ў сваёй там эту андарак нейкі, там ці гарсетку, ці што яшчэ. І трэці раз паказалі.
Ну, пасля гэтага, канешне, Цытовічу прысвойваюць званне ганаровага калгасніка вёскі Вялікае Падлессе. Ён выйшаў на сцэну узрушаны, кажа: «Людзі, я ўжо і народны артыст СССР, і лаўрэат дзяржаўных прэміяў, і ўсё, але гэта для мяне самае дарагое. Бажуся вам, гэта самае дарагое для мяне званне. Вот быць з вамі ганаровым калгаснікам вашага калгаса». І у адной хаце смаляць кабана, у другой хаце накрытыя сталы, у трэцяй хаце мы першыя 2-3 хаты здымалі, ідучы ўваслед за Цытовічам. У кожнай хаце яму гатовы былі адпісаць дом, спадчыну сваю, у кожнай хаце частаванне, а ўжо пасля 3-й хаты я ўжо цяпер зраблю, як у нямым кіно, зацемнение. Тронешь веточку рукою, след росы на рукаве. Ходят песни над рекою, ходят не одна, а сразу 2. Каждый путник серебрится, а река как будто спит. Чья-то юность веселится, чья-то молодость грустит. У Цытовіча заўсёды у памяшканні, у кабінеце дырэктара народнага хора заўсёды было сваё месца. Нават калі ён уже не працаваў у хоры, кіраўніком хора перадаў, так кажуць, бразды праўлення Міхасю Дрынеўскаму, святлейшаму чалавеку Міхасю Паўлавічу, ён заўсёды меў сваё месца, заўсёды там сядзеў. У фільме «3000 песень», калі мы зняліся на гару Гедыміна ў Вільні, і ён убачыў гэты амфітэатр на 5000-ны хор, добра, што там нікога не было, это было вольнае ўсё. І ён з такім сумам сказаў: «Я заўсёды марыў спяваць рэлігійныя песні і марыў кіраваць, дырыжыраваць хорам на 5000 чалавек, як тут это ўсё адбываецца ў літоўцаў. Але пры мне гэтага не адбылося і, на жаль, ужо не адбудзецца». Ходят песни берегами, одинаково близки. Словно льются над лугами, как две серебряных реки. И как будто сумрак тает. Бачыце, якая простая дарога у бессмяротця. Аддай сваё жыццё, свой талент, сваю творчасць радзіме, і ўсё, і ты ўжо ў бессмяротці, і ты адпавядаеш той песенцы, якую ён некалі напісаў, з хітрымі радкамі, з простенькай мелодыяй. Сонца яснае ўзышло, у сінім небе зіхаціць, людзям радасць прынясло, на зямлі так добра жыць. Солнце